Бычинская Ксения, сярэдняя школа нумар 35, города Могилёва. Верш Уладзіміра Дубоўкі. Думкі лятуць. Думкі лятуць, як дэпешы без адреса. Можа ад смутку, а можа ад радасці. З тым размінуцца, а з тым прывітаюцца. Ці гэта вечар, ці можа і раніца. Словамі яснымі, словамі сціплымі, так пакрысе сваю моладасць выпяю. Всё адцвітае, таксама і моладасць. Вось і трывога з'яўляецца ў голасе. Цешуся толькі, што марна не згіну я, проста і чэсна іду пуцявінаю. З братам па-братняму, з ворагам воража. Любы мой дружа, заўсёды так хораша. Праца, працую з імклівай напорнасцю. Думка ўдзех да светлага горніца. Ляманты вецер узніме над сцежкаю і рассыпаецца дола усмешкамі. Перамаглі яго песню і збочылі. Незабываная песня дзявочая. Можа, не так, але ж сэрца адчынена так і маё, як і сэрца дзяўчыніна. Словамі сціплымі, яснымі словамі, і я ўшаную жыццёвае полымя. Думкі лятуць, як дэпешы, без адреса. Многа ў іх смутку, а больш яшчэ радасці.